Зараз, здаецца, неба выдатна відаць. Застаецца толькі сядзець і чакаць. Румал, прывітанне ўсім. Рыся, салют. Топа, ты што, не бачыш? Калыханка пачалася. Ты з гледачамі павітаўся? Не. Прабачце, сябры, добрый вечар. Топа, а што ты робіш? За зоркамі назіраеш? Не-а. Тады што ты так пільна разглядаеш? Я не разглядаю. Я чакаю. Румал, чаго? Нічаго, а каго? І каго? Ой, ну няўжо не зразумела. Я чакаю іншапланетян. Ого, а навошта яны табе? Як навошта? Мне надакучыла на зямлі. Хачу адправіцца на іншую планету. У госці, Румал? Не ведаю. Пагляджу, як мне спадабаецца на той планеце. Калі там многа розных прысмакаў, асабліва мёду, магу і назаўсёды застацца. Зразумела. Румал, Топа сёння зноў уляцела за тое, што ён цэлы слоік мёду з'еў. Вось Мішка і сабраўся на іншую планету. Сябры! Эй, я зачакаўся. Давайте уже прылятайце хутчэй. Ну дзе ж мы іншапланетны транспарт? Прывітанне, я ваш сябр і я прыляцеў. Салют, Тимофей! Прывітанне, Тімыч. Вы, напэўна, Карлсона чакаеце? Дык вось я магу быць Карлсонам. Давайте гуляць, м? Так, Тімыч, ніякіх гульняў. Усё вельмі сур'ёзна. Сядай і не перашкаджай чакаць. Чаго чакаць? Румал, не чаго, а каго? Топа чакае іншапланетян. Так, бо я збіраюся паляціць з імі на іх планету. Вось дык навіна. Бо тут на Топу сварацца, што ён многа салодкага есць. Зараз зразумела. Толькі баюся, Топачка, чакаць табе прыйдзецца вельмі доўга. Гэта яшчэ чаму? Таму што дакладных доказаў існавання іншапланетян на сёння, на жаль, не існуе. Румал, і з імі ніхто не сустракаўся? Пачакайце. Але я прачытаў, што вельмі многа людзей бачылі дзіўныя аб'екты ў небе. І хтосьці нават расказвае, што пабываў у гасцях на іншапланетных караблях. Такія людзі сапраўды ёсць, але факт існавання жыцця на іншых планетах пакуль не пацверджаны. Румал, шкада. Яшчэ як шкада. Хочаце сказаць, што я дарэмна чакаю? Атрымліваецца так. Але навошта прыдумваць тое, чаго няма? Ну, зараз паспрабую растлумачыць. Зараз. Вось уяві, што ты першабытны чалавек. Я? Першабытны? Ну, менавіта так. А навошта? Ну, давай так пагуляем. Ну, давай. Я першабытны чалавек, які танцуе вакол вогнішча. І я таксама хачу быць першабытным чалавекам. У вас цудоўна атрымліваецца. Чакайце, але пры чым тут першабытныя людзі? Яны проста не ведалі адказаў на самыя простыя пытанні. Сапраўды, першабытныя людзі не ведалі, напрыклад, чаму дзьме вецер, чаму адбываецца змена пор года, адкуль бяруцца гром і маланка. Правільна, Рыся. Таму яны і прыдумывалі неверагодныя тлумачэнні простым з'явам прыроды. Але зараз мы пра ўсё гэта дакладна ведаем. І пра зямлю, і нават
пра розныя галактыкі. Сапраўды, Топа, навукоўцы амаль цалкам вывучылі нашу сонечную сістэму. І пакуль не адшукалі населеную планету, Роу. Хочаш сказаць, Тимофей, зямляне, як першабытныя людзі, проста прыдумваюць, як растлумачыць незразумелыя касмічныя з'явы. Думаю, правільней сказаць, яны мараць, што недзе ў далёкім космасе існуюць нашы браты па розуме. Роу, з-за гэтых мар, напэўна, і з'явіліся пісьменнікі-фантасты, якія сталі прыдумваць розных іншапланецян. А я не мару, я веру, што іншапланецяне ёсць. Іх проста не можа не быць. Космас жа такі вялікі, амаль, неабсяжны. Сапраўды, Топа, сярод незлічоных планет, магчыма, існуе і такая, дзе жыве хтосьці вельмі падобны на людзей. Ну, а чаму менавіта на людзей? Можа, недзе ёсць планета, дзе жывуць толькі мядзведзікі. Роу, мядзведзікі, ласуны. А яшчэ на гэтай планеце жывуць гіганцкія пчолы. Яны вельмі шчодрыя, бо самі прыносяць мішкам мёд. Топачка, ты сам быццам пісьменнік-фантаст. Усё магчыма, Топа, як і тое, што ты першым убачыш касмічную талерку, на якой на зямлю прыляцяць іншапланетныя госці. Менавіта так усё і будзе, таму што я кожны вечар буду глядзець у тэлескоп. Я з табой, Роу. Дамовіліся. А зараз прапаную зрабіць перапынак у назіраннях і паглядзець цікавы зямны мультфільм. Ну, пакуль у нас няма іншапланетных мульцікаў, падыдзе і зямны. Давайте глядзець, сябры. А зараз, мае зямныя сябры, час рыхтавацца да адпачынку. Чыстим зубки, мыем тварыкі. І адпраўляемся ў ложачкі, на мяккія падушачкі, па цёплыя коўдрачкі. Глядзець самыя касмічныя сны. А заўтра будзем зноў чакаць іншапланецян. Абавязкова. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,